Добрага вечара ўсім добрым людзям. Гэта вось вечаровая віна. Але не гэта я хочу вам паказаць. Паказаць наступны. Паглядзіце, які дом. Я такога ніколі не бачыў. Гэта як, не ведаю. Даже нават не ведаю, як што і сказаць. Вось там у нас кватэры. І тут да самага нізу ўсё гэта бачна. Дождж, ападкі, снег, усё ідзе сюды. Як такія вось у кіно паказваюць, не трушчобы, а нешта вось такое агульнае жытло для ўсіх. І вось так, гэта 5-й паверх, спускаемся. Калі паглядзець, там будзе бачна неба днём. Ліфт ёсць, тут кватэры усюды. Вось так, тут людзі жывуць у такіх дамах. І гэта можа якая камуна. Бачыце, тут кватэр болей амаль 50, пад 50 кватэр. Усё добра, прыгожа. А тут, вау, нейкая будова там ідзе. Вось такі незвычайны дом. То есть, калі тут моцны вецер і дождж, яно будзе ўсё тут ліцца, заліваць. Але гэта ўсё прадугледжана. Осторожно. Добрый вечер. Вот так. Тут живут усе разных национальностей, разные жыхары, шмат детей. Троху так не прибрано, а это вот вода зливается тут. Вот такой незвычайны дом. Всім всяго найлепшага пакуль.